Вітаю вас! Як заўжды, з самага ранку нашая каманда гатовая выпраўляцца ў дарогу, шукаць схаванае, адраджаць страчанае для большасці, але захаванае асобамі апантанымі і улюбёнымі ў сваю спадчыну. Мы распачынаем фальклорную экспедыцыю за нумарам 386. Рушым наперад у мінулае Гомельшчыны. Ой, ты луца, не луца, ой, ты луца, не луца, под зелененькой травцы, под зеленой травцы, по зеленой муравцы, Воронинка не пасе, девка воду нясе. Девка воду нясе. Пракладзены маршрут вядзе нас з цэнтра на паўднёвы ўсход. Праехалі 266 кіламетраў і дабраліся. Вёска Акцяброва ля раённага цэнтра Карма, што ў Гомельскай вобласці. Менавіта тут існуе унікальны веснавы карагод Луца. Так што будзем разам заклікаць вясну і знаёміцца. Найперш з гасцямі ў мінскай студыі. Гаспадарыць тут сёння будзе кампазітар Сяргей Сухамлін, а пад яго пільным наглядам надаваць новае гучанне старой песні спявачка Кацярына Шумская. Каця, Сяржук, вітаю вас. Вітаю, Аксана, і ўсіх, хто зараз разам з праграмай «Наперад у мінулае». Ці перадаюцца пачуцці артыста ад аўтара да выканаўцы, сёння традыцыйна не толькі паслухаем, але і убачым. Катя, приветствую тебя в нашей студии. Спасибо за то, что согласилась принять участие в нашей программе. Мне будет интересно с тобой поработать. Здравствуйте, спасибо огромное, во-первых, за приглашение. Нам с тобой досталась песня «Ой, ты луца, луца». Вот такой минорный стиль с таким необычным размером, полный набор для творчества. И мы начнем прямо с первого куплета, потому что я знаю, что аранжировку ты уже прослушала. Да, спасибо большое, все поняла, готова работать. Кацярына Шумская, салістка шоу-гурта «Хвілінка», педагог па вакале, удзельніца і пераможца шматлікіх міжнародных і нацыянальных фестываляў, конкурсаў тэле- і радыёпраектаў. Голубо чує, весну чує, голубо чує, весну чує, ворон крача, сира хоча. Ворон крача, сира хоча, ворон крача, сира хоча, дівка плаче, замуж хоча. Не бушуй, вол, пойдешь в поле, не бушуй, вол, пойдешь в поле, а у поле нарешься. Не плачь, девка, пойдешь замуж. Не плачь, девка, пойдешь замуж, а замужем наживешься. Наорався, вол улегся, наорався, вол улегся, ворон крача, сыра съевший. Ворон крача, сыра съевший, ворон крача, сыра съевший, девка плача. Сына меўшы. Дзяўчаткі, сёння мы будзем вясну красну заклікаць, а зараз нам трэба частаванне матці зямліцы прыпаднесці. Сёння мы ў радасці на карысць бавім час у цяперашняй вёсцы Акцяброва Кармянскага раёна. Відавочна, што Акцяброва — гэта сучасная назва, а раней называлася вёска Быч, і мае яна сваю легенду. Старыя людзі кажуць, жыў тут некалі пан, быў ён надта люты, здзекаваўся над сялянамі, а самым улюбёным яго заняткам было паходзіць па мужыцкіх спінах пугаю, зробленай са скуры быка. Вось быццам адгэтуль і пайшла даўнішняя назва Біч, Быч. Прымі, мать зямліца, ад нас частаванне на ціхае лета, на буйное жыта, каб на таку было умалотна, а ў клуні прысыпна, на млыне прымольна, а ў дзяжы падыходна, у пячы пячыста, а на стале краіста. Усім на здароўе. Жанчынкі, дзеткі, моладзь, благаславіце вясну красну заклікаці. Бог благословіць! Жанчынкі, дзеткі, моладзь, благаславіце вясну красну загукаці. Бог благословите! Жанчынкі, дзеткі, моладзь, благаславіце вясну красну заклікаці. Бог благословите! Вясна, вясна, пакажыся. Вясна, вясна, пакажыся, жаворонак отзовися. Вясна, вясна, у гаёчку. Вясна, вясна, у гаёчку, прынясі нам па вяночку. Вясна, вясна, у даліне. Вясна, вясна, у даліне, пашлі долю сіраціне. Вясна, вясна, у садочку. Вясна, вясна, у садочку, прынясі нам сына дочку. Мы робім крок у часе і прасторы і ненадоўга вяртаемся ў Менск. Дарэчы, у Акцяброва распавялі мне легенду, адкуль жа пайшла Луца. Жыла некалі тут дзяўчына, дужа кахалася з хлопцам, але ўпадабаў яе мясцовы пан. Загадаў звязаць хлопца ды ўтапіць у возеры. Не здолела дзеўка перажыць расстанне і сама кінулася ў ваду. Звалі яе Луца. Старыя людзі ў вёсцы дагэтуль лічаць, што калі ўзнімаецца бура, значыць, недзе на зямлі разлучылася пара. Ну а ў нашай студыі гуказапісу пануюць любоў ды паразуменне. Тут нанова адраджаюць даўнішнюю абрадавую песню кампазітар Сяргей Сухамлін ды спявачка Кацярына Шумская. Па зялёнай траўцы, зялёнай мураўцы, дваранін коня пасе, дзеўка воду нясе. Кать, хорошо, мы записали первый куплет. Очень хорошо твой голос звучит. Здесь очень интимно. Мне нравится такое стекло в первом куплете. Ну, давай дальше будем раскрываться, будем пробовать уходить наверх. И я знаю, ты только начинаешь свой путь, но у тебя уже есть Победы. Да, действительно, я могу похвастать тем, что в копилке моей как исполнителя уже есть достаточно такие серьезные, громкие победы. Это гран-при конкурса «Белазовский аккорд». Также я стала лауреатом первой степени в конкурсе молодых исполнителей «Молодечно» в 2014 году. Ну и похвастаюсь, буквально недавно в феврале я приехала с конкурса, который проходил в Смоленске, где также стала обладателем гран-при. А мы продолжаем с тобой писать. А ці ведаеце вы, што сёння трэба луцу вадзіць? Ведаем! Каб было цёплае ды ціхае лета, на густыя травы ды буйныя росы. А вам, дзяўчаткі, добрыя і доўгія косы. Каб жыта врадзіла, усім на дзіва. А я ж вянок на луцу уже сплела и стужечки подрыхтовала. Зелененькие стужечки, чтоб не было лето засушливым. Семь розовых стужечек, вот таких, чтоб лето было теплым и урожайным. А яшчэ семь желтеньких стужечек, чтоб усё-усё родило. А зараз дапамажыце мне ў вяночек заплесці, ленточки увязать. Працягваем знаёміцца з мінулымі падзеямі вёскі Акцяброва Кармянскага раёна. З пісьмовых крыніц яна вядомая з 17 стагоддзя як вёска Быч Рэчыцкага павета Мінскага ваяводства Вялікага княства Літоўскага. У 1884 годзе яна стала цэнтрам воласці ў Быхаўскім павеце Магілёўскай губерні. Пазней падзялілася на дзве вёскі: Старая Быч і Новая. Менавіта ў Новай Бычы ў 1893 годзе адкрылі школу і нават узвялі пад яе асобны будынак. Зараз гэты вяночак мы надзенем нашай луцы і праспяваем песню карагодную пра луцу. Ой ты, луца, не луца, ой ты, луца, не луца, по зелёненькой травце. Ой ты, девка, не бога, Ой ты, девка, не бога, напой коня вороного. Напой коня вороного. Я не буду коня поеть, Я и не буду коня поеть, буде мяне мать бить. Буде мяне мать бить. Тонкою галинкою, Тонкою галинкою, толстою дубинкою, толстою. Ой, ты луца, не луца, по зелененькой травке. По зеленой муравце. Давайте зробім невялічкі перапынак і ненадоўга вернемся з Акцяброва Кармянскага раёна ў мінскую студыю. Зазначу, фальклорную традыцыю абрад гукання вясны і карагод пад назваю «Луца» атрымалася захаваць менавіта дзякуючы старэйшым удзельнікам фальклорнага калектыву з аднайменнай назвай. У цэнтры ўсей ідзеі, як вы разумееце, дзяўчына Луца і хлопец. Вакол іх і водзіцца карагод. Адметнасцю абраду з'яўляецца і тое, што па вадзе пускаюць дошчачку з хлебам і свечкаю. Мы вернемся на свята акурат пасля таго, як зазірнем у студыю гуказапісу да кампазітара Сяргея Сухамліна і спявачкі Кацярыны Шумскай. Не буду коня поить, буде мяне мать бить. Тонкою калинкою, толстою дубинкою. Так, мы с тобой записали второй куплет. Хорошо, ты начинаешь раскрываться на верхах, но здесь все-таки у тебя получается какой-то микс. Там, где должен быть фальцет, ты уходишь в микс. Мне кажется, немножко высоковато, поэтому бери как-то помягче, не загружай очень сильно голос, попробуй все-таки это брать более атмосферно. Катя, сейчас многие для продвижения ищут себе SMM и SEO. Ты как считаешь, лучше миллион лайков твоей песни в Ютубе или миллион рублей? Да, сейчас же это настолько популярная тема, и все в погоне за лайками, за популярностью. Мне кажется, что если хороший продукт, он действительно получает много такой вот ответной реакции от публики, то появляется и миллион рублей. Вот, поэтому хорошие лайки, соответственно, и какая-то польза с них. Вот. Катя, я тебя понял, это действительно так, оно взаимосвязано. Я тебе желаю и миллионы лайков, и миллионы рублей. А мы двигаемся дальше, у нас остается кода. Коду нужно сделать красиво. Песня, поскольку медленно, она такая распевная, я думаю, что заканчивать мы будем каким-нибудь красивым мелизмом, какой-нибудь красивой импровизацией. Заплела я сёння косы шаўковыя стужкі, падарый-ка мне, Мікола, прапяю ладушкі. Я бывала запяю, а милый дожидается, все работы он кидает, ко мне собирается. Мой миллионок недалеко за канавою живет, захотел ко мне приехать, я у решета плывет. На горе стоит береза, под березой качаны, где ты с бабой рыжа полька сколотит штаны. Баба деда хоронила, всю дорогу плакала, а у деда из кармана самогонка капала. Ох, спасибо, гармоник, тебе за сербияночку. И пойду на парочку. Гасцюем мы сёння на Гомельшчыне у Кармянскім раёне, у вёсцы, якая некалі называлася Быч, а Акцяброва стала толькі ў 60-х годах мінулага стагоддзя. У гады суцэльнай калектывізацыі і тут былі арганізаваныя калгасы. Другая пяцігодка і «Спартак». Працавалі ажно тры ветракі ды кузня. А перайменаванне вёскі адбылося ў 1964-м, калі ў адну злучылі старую і новую Быч, ды назвалі на тыя часы тыпова Акцяброва. Ой, ходила девчина бережком, ой, ходила девчина бережком, загоняла. Селезня батыжком, заганяла селезня батыжком. Иди, иди, селезень, дадому, Иди, иди, селезень, дадому, продам тебе дедуню старому, продам тебе дедуню старому. За три капы селезня продала, За три капы селезня продала, а за капу дударика наняла, а за капу дударика наняла. Играй, играй, мой дударку, дуду, Играй, играй, мой дударку, дуду, можа, я на свое гора забуду, можа, я на свое гора забуду. По зялёнай траўцы, зялёнай мураўцы, ой, луца ты, луца. Катя, спасибо большое. Очень приятно было с тобой поработать. Я считаю, что наш результат на 10 баллов. Спасибо тебе огромное за доставленное удовольствие. Спасибо большое нашим телезрителям, которые, я надеюсь, оценят все наши старания. Желаю тебе успехов во всяческой деятельности, на сцене, в жизни. Спасибо, Сергей, огромное. Спасибо этому проекту за приглашение. Буду рада еще раз стать участницей вашего проекта. Вось і вы сталіся сведкамі творчага працэсу па адаптацыі да сучасных варункаў даўнішняй абрадавай песні. Да таго ж у Акцяброва Кармянскага раёна з супольнымі намаганнямі мы наблізілі надыход вясны. Зараз варта ацаніць, як загучыць «Ой ты луца» ў выкананні Кацярыны Шумскай і прызначыць новае спатканне праз тыдзень. Паедзем пекчы вясельны каравай Ударава Ляхавіцкага раёна. І, натуральна, усе цікаўныя могуць паглядзець і паслухаць абрады і песні ў першасным нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. А я вас чакаю. По зялёнай траўцы, зялёнай мураўцы, дваранін коня пасе, дзеўка воду нясе. Ой, ты, дзеўка нябога, напой коня варанога, я не буду коня паіць, будзе мяне маці біць. Ой, луца, ты луца, ой, луца, не луца, по зялёнай траўцы, зялёнай мураўцы. Ой, луца, ты луца, ой, луца, не луца, по зялёнай траўцы, зялёнай мураўцы. Не буду коня поить, будзе мяне маці біць, тонкаю галінкаю, тоўстаю дубінкаю, по зялёнай траўцы, зялёнай мураўцы, дваранін коня пасе, дзеўка воду нясе. Ой, луца, ты луца, ой, луца, не луца, по зялёнай траўцы, зялёнай мураўцы. Ой, луца, ты луца, ой, луца, не луца, по зялёнай траўцы, зялёнай. Зовите весну красну закликать. Елки-палки, озеро. Катя, я тебе сейчас задам вопрос, Уже отвечать? Не отвечай. Придешь после Нового года 1 числа и ответишь. Бери гармоник. Уже отвечаю.